хачу, Валадару мой, Валадару мой, Валадар, Езу ў жыцці маім, як мой Пан, ува мне Ты жыві, Царства хай Тваё ўва мне жыве, Табе служыць хачу, Валадару мой, Валадару мой, Валадар, Езу ў жыцці маім, як мой Пан, ува мне Ты жыві, Царства хай Тваё ўва мне жыве, Табе служыць хачу, Валадару мой, Валадару мой. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Сёння ў Касцёле ўспамінаем святога Казіміра. За яго заступніцтва таксама хочам маліцца ў нашых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца. Таксама сёння першы аўторак месяца, дзе прызываем святога Арханёла Міхала і таксама праз яго заступніцтва просім, каб Бог нас бараніў ад усяго злога, ад спакусаў сучаснага свету, які так моцна намагаецца нас скруціць, пасварыць з Панам Богам праз розныя справы сучаснага свету. Гэту святую імшу справую ва ўсіх тых інтэнцыях, якія былі прачытаныя, якія мы заносім да святога Арханёла Міхала, а таксама ў тых, якія мы носім у глыбіні свайго сэрца, а можа, часта баімся сказаць іх на голас. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму. І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, служыць Табе гэта значыць валадарыць. Просім Цябе праз заступніцтва святога Казіміра учыні, каб мы верна Табе служылі ў святасці і праўдзе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Мудрасці Сіраха. Хто захоўвае закон, той памнажае прынашэнні. Хто трымаецца запаведзяў, прыносіць ахвяру збаўлення. Хто аддае падзяку, той прыносіць ахвяру з найлепшай мукі. Хто дае міласціну, прыносіць ахвяру хвалы. Адступленне ад зла падабаецца Пану, а ўхіленне ад несправядлівасці дае прабачэнне. Не з'яўляйся перад Панам з пустымі рукамі, бо ўсё гэта паводле запаведзі. Прынашэнне справядлівага ўзбагачае ахвярнік і ўзыходзіць прыемным водарам да Найвышэйшага. Ахвяра справядлівага чалавека прыемная, і памяць пра яе не будзе забыта. Са шчодрасцю праслаўляй Пана, і не шкадуй першых пладоў рук тваіх. Пры кожным дары захоўвай вясёлы твар свой і з радасцю ахвяруй дзесяціну. Дай Найвышэйшаму, як Ён дае табе, са шчодрасцю. Якую дазваляюць твае сродкі. Бо Пан адплачвае, і ў сем разоў больш Ён аддасць табе. Не прынось подкупаў яму, бо ён не прыме. І не спадзявайся на несправядлівую ахвяру, бо Пан суддзя, які не зважае на славу асобы. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Збярыце да мяне верных маіх, якія праз ахвяру заключылі са мной запавет. І нябёсы абвесцяць яго справядлівасць, таму што сам Бог суддзя. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Слухай, народзе мой, я буду прамаўляць. Я Бог твой, Бог Ізраіль, засведчу супраць цябе. Не буду дакараць цябе за твае ахвяры. Твае ўсе спаленні заўсёды перада мною. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Прынось Богу ахвяру падзякі і выконвай свае абяцанні перад Найсвяцейшым Найвышэйшым. Хто прыносіць ахвяру падзяку, той мяне шануе. І таму, хто беззаганны ў паводзінах, я пакажу Божае збаўленне. Беззаганнаму паводзінах пакажу збаўленне. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Благаслаўлёны ты, Ойча, Пан неба і зямлі, бо ты адкрыў таямніцы валадарства дзецям. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Пётр пачаў казаць Езусу: «Вось мы пакінулі ўсё і пайшлі за табою». Езус жа адказаў: «Сапраўды кажу вам, няма нікога, хто б пакінуў дом свой, ці братоў, ці сясцёр, ці маці, ці бацьку, ці дзяцей, ці поле дзеля мяне і дзеля Евангелля, і не атрымаў бы ў 100 разоў больш цяпер, у гэты час, дамоў, братоў, сясцёр, маці, дзяцей і палёў сярод пераследу, а ў будучым часе жыццё вечнае. Але шмат першых будзе апошнімі і апошніх першымі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Хто захоўвае закон, той памнажае прынашэнні. Хто трымаецца запавецяў, прыносіць ахвяру збаўлення. Хто аддае падзяку, той прыносіць ахвяру з найлепшай мукі. Хто захоўвае закон, той памнажае Прынашэнне. Браты і сёстры, пра гэта і гаворыць сённяшняя Евангелія. Калі мы яе будзем дакладна чытаць. Бо Пётр пачаў гаварыць: вось мы, так неаднакротна мы, людзі, у сваім жыцці гаворым, што вось мы ходзім у касцёл, вось мы молімся, вось мы выконваем усе Божыя запаведзі, вось мы стараемся жыць паводле маральнасці, вось мы трымаемся традыцыі, вось мы і вось мы. Таксама як Пётр, таксама хоча, каб хтосьці яму адказаў на пытанне. Вось мы пайшлі за табою. Што мы атрымаем? Чы кожны з вас не задае пытанне такое, будучы таксама у касцеле альбо кленчачы на каленях, шукаючы адказу на шмат пытанняў? Я думаю, што неаднакротна нас турбуе гэтае пытанне, якое турбуе Пятра, што я пакінуў усё. Пане, а што я атрымаю за гэта? Што я атрымаю? А чаго я чакаю? Вось такое першае пытанне, якое ставіць нам сённяшняе Евангелие, Слова Божае. Чаго я чакаю ад Пана Бога? І, можа, часамі гэтыя чаканні, якія я чакаю, яны не исполняются. Вось няма маіх мараў, якія я замарыў. Тады я падобны быццам да марынара, да марака, які плыве на карабле. Што марак на карабле павінен, чаго чакаць? Толькі аднаго — шторму. Шторм заўжды будзе на моры. Няма такого, каб не было шторму. Ён прыйдзе і будзе, можа, нават вельмі доўгі. Але марак да гэтага гатовы. А чы мы гатовыя да шторму нашага жыцця, якое бы перамяніла нас самых? Якое бы, можа, дзесьці перад намі, як я гавару, прабачце за такое параўнанне, адчыніло карты нашага жыцця? Што нам і як паступаць, у якім напрамку ісці? Езус адказвае: «Сапраўды кажу вам, няма нікога, хто б пакінуў дом свой ці братоў, сясцёр і так далее, і так далее, дзеля валадарства і не атрымаў у 100 разоў больш». Няма. Прыкладам з'яўляецца кожны святар, кожны біскуп, кожная сястра законная, якая оставляе жыццё такое, можа, хтосьці на нас спадзяваўся калісьці. Бацькі мелі планы, перспектыву жыцця. Атрымалі, мы мелі сясцёр, братоў, то ўсё оставили. Але Пан Бог гаворыць: «Я табе ў 100 разоў больш даю». Сапраўды, калі паглядзець з перспектывы парафіі, працы, то Пан Бог дае намнога больш, чым ты оставіў. І больш поля, тут гектар цэлы. У меня там огородик был невеликий. Я там хотел замочек будовать, костел будує. Браты і сёстры, Слова Божае, оно сапраўды такое вельмі важнае. І тое, што мы сёння чуем, што мы чытаем, але найважнейшае тое, чаго я шукаю. Не тое, што мне Бог дае, але таго, чаго я шукаю. Чаго я чакаю ад Пана Бога? І, можа, мяне гэта не абрадаваць, гэты гектар зямлі. Мне можа не абрадаваць гэта бо такой святыні. Но я, можа, чакаю чагосьці другога. Вось гэта і ёсць пытанне, пра якое тут адказвае Езус Хрыстос, і мы чытаем у кнігі мудрасці Сіраха. Хто захоўвае закон, той памнажае прынашэнні. Не з'яўляйся перад Панам з пустымі рукамі, бо ўсё гэта паводле запаведзі. Прынашэнне справядлівага узбагачае ахвярнік, і ўзыходзіць прыемны водар да Найвышэйшага. Ахвяра справядлівага чалавека прыемная, і памяць пра яе не будзе забытая. Са шчырасцю праслаўляй Пана і не шукай першых пладоў рук тваіх. А чыіх? Толькі Пана Бога. Мы вельмі часта хацелі бы, каб хтосьці заўважыў тое, што мы робім, і таму смутак дзесьці нас ахапляе. Бо шмат хто не заўважае, як мы ў нашым жыцці паступаем. Бо мы дзесьці спадзяваліся, што хтосьці дацэніць нашу працу, нашыя намогі, а гэтага ніхто не заўважае. Бо калі гэтага не заўважае, то дзесьці нас смутак ахапляе. А тут напісана дакладна: са шчырасцю праслаўляй Пана і не шукай першых пладоў тваіх рук. Тваіх рук. А дай Найвышэйшаму, як Ён дае табе. Што тут яшчэ гаварыць, браты і сёстры, што тут пісаць? Бо калі святы Павел, прабачце, святы Пётр пытае і задае такое пытанне, чым мы, альбо розныя пытанні, якія мы задаем Пану Богу, чым мы што, дрэнна паступаем? Не, добра паступаем. Але калі прыслухацца, Бог нам таксама дае адказ. Гэта ад нас залежыць. Ці мы хочам убачыць адказ нашага жыцця, ці не. Але шмат першых будзе апошнім, і апошніх першымі. Логікі ніякої не прабачце, калі ласка. Але гаворыць пра змаганне чалавека. Нібы нам выдаецца, што не ў нашых руках, але калі мы з Богам, то гэта ў руках Пана Бога. Няхай так станецца і збудзецца так, як мы заспявалі ў псальме, кожны з нас: «Беззаганнаму у паводзінах пакажу збаўленне», каб мы былі беззаганныя у паводзінах, бо гэтае збаўленне, яно нам дадзенае. Праз заступніцтва святога Казіміра просім Бога за увесь Касцёл. Молімся за ўсіх хрысціян, каб сярод разнастайных заняткаў штодзённага жыцця яны ўмелі знайсці час для Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб падобна Хрысту яны ўмелі злучаць у любові парафіяльныя супольнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь Беларусі, каб, умацаваная духам Евангелля, яна аддана служыла сваёй айчыне і не баялася пайсці за голасам Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб святарскіх і манаскіх пакліканнях, каб усё больш маладых людзей станавілася радаснымі сведкамі Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы ніколі не ўпадалі ў роспач і моцна трывалі ў веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся праз заступніцтва святога Арханёла Міхала ва ўсіх інтэнцыях, якія мы заносім добраму і міласэрнаму Богу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі нашы малітвы і ўчыні, каб мы, умацаваныя прыкладам і заступніцтвам святога Казіміра, розумам і сэрцам былі верныя Табе ў нашым штодзённым жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Божа наш Ойча, просім, прымі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плады зямлі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі ўсё, што мы на Цябе маем у жыцці. Нашу радасць, боль, працу і любоў. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на. Карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, глянь ласкава на дары, якія мы Табе складаем. Ты распаліў у нас агонь любові, якая гарэла ў сэрцах святога Казіміра падчас гэтай ахвяры. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адорваеш свой Касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых заахвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Amen. Amen. Хлеб нябесны між намі жыве, ён сумным надзею і радасць дае. Пакорна сыходзь да нас на алтар, каб стаць нам пажывай, дае сябе ў дар. Наш Пан добры пастыр, прытулак слабым, дае міласціва у сэрцы сваім, любоўю святою лагодзіць наш боль і Сум разганяе, надзеі святло. Наш Пан міласэрны, Ён любіць свой люд. Прамень з неба шле ў даліну пакут, пасля чалавек дабром асвятляць. У сэрцах па небе тугу абуджаць. Наш Пан праслаўлёны, да нас Ён ідзе, нясе супакой, суцяшае ў бядзе. О, свету збаўленне, з грахоў нас абмыў і моцай сваёю ад злога укрыў. Езу ў сэрцы трымаем, радасць збаўлення мне адкрыў. Стаў для мяне крыніцай ласк, будзь праслаўлёны, Божа наш, што для Цябе ўчыніць магу, каб паказаць любоў маю, волю Тваю заўжды прымаць і сэрца чыстым захаваць. Езу, не пакідай мяне, мая душа Табой жыве, у час цярпення памажы вытрымаць у Тваёй любві. У час цярпення памажы вытрымаць у Тваёй любві. Молімся. Добры Божа, Ты ўмацаваў нас эўхарыстычным хлебам. Учыні, каб мы, кіруючыся прыкладам святога Казіміра, з радасным сэрцам ішлі шляхам Тваіх наказаў. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Пане і Божа наш, Ты адзіны Адкупіцель чалавечества. Сёння мы далучаемся да хораў анёльскіх і дзякуем Табе за жыццё благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча. і тую справу, якую ён аддаў пад апеку святога Архангела Міхала. Сёння з яго дапамогаю мы прагнем адкрыцца, каб прыняць ад цябе свабоду, якую можам атрымаць праз тваю муку, смерць і ўваскрасенне. Хоць мы бесперапынна павінны весці бяскроўную барацьбу з сіламі цемры, ты сам ва Эўхарыстыі прыносіш нам аздараўленне і вызваленне ад моцы злога. Просім Цябе, учыні, каб мы былі здольныя адраджыцца ад злога духа і ўсяго таго, што трымае ў няволі нас, нашых блізкіх і наш народ. Пане Езу, Ты сказаў: «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас». Не здаровым патрэбны лекар, а не хворым. Просім, у ціле Тваёй міласэрнасці просім аб аздараўленні нашых душаў і целаў. Для Цябе, Езу, няма немагчымага. Ты сказаў: «Калі Сын вызваліць вас, будзеце сапраўды свабоднымі». Ты прынёс новую свабоду ў Духу Святым. Ты ведаеш, што нам баліць, што нас мучае, зневаляе, непакоіць і засмучае. Ты ведаеш нашыя залежнасці і грэшныя звычкі. Пане, Ты ўсё ведаеш. Ты ўзяў на сябе нашыя хваробы і слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Узглянь на нас і на тых, каго мы прыносім Табе ў сэрцах. Мы верым у магутнае заступніцтва святога Арханёла Міхала, які асаблівым чынам знаходзіцца побач з намі ў знаку гэтай фігуры, а які ёсць заўжды перад Табою. Князю нябесны, маліся за нас у гэтую хвіліну Божай ласкі. Пане Езу, Збавіцель, пашлі Духа Твайго Святога ў мінулае і ў будучыню, да нашых пачуццяў, страхаў, у глыбіні нашых сэрцаў. Вызвалі, аздараві, суцеш і ўмацуй нас. Пане, той, каго Ты любіш, хварэе, тая, якую Ты любіш, хварэе. Прыйдзі, Пане, верым Табе, давяраем Табе, просім Цябе. Выслухай, Пане, просьбы нашых сэрцаў. Аб вызваленні ад духа бязбожнасці, немачы, сумнення і безнадзеі. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, зняволеных духам страху, роспачы, дэпрэсіі і думак пра самазабойства. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад наркотыкаў, алкаголю, лекаў ці тытаню. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад азартных гульняў, парнаграфіі і ўсялякіх праяваў нячыстасці цела і сэрца. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад тэлебачання, інтэрнэту, камп'ютарных гульняў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам працагалізму і празмернай актыўнасці, за кошт духоўнага і сямейнага жыцця. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто залежыць у веру ў забабоны, брыхі, астралогію, магію, яснабачанне, варажбу і гараскопы. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных нянавісцю, помслівасцю, злапамяцтвам, звадамі і бязлітаснасцю. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто паддаецца духу хлусні, ашуканства, крывадушнасці і несправядлівасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто падпарадкаваны духу пыхі, зайздрасці, фанабарыстасці, эгаізму і ганарлівасці сэрца. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных прагавітасцю грошай і матэрыяльных дабротаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні людзей, якія падпарадкаваныя духу злосці, ляноты, гневу, неўмеркаванасці ў ежы і піцці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. За зняволеных грахамі маўлення, абгаворамі, махлярствам, плёткамі, падманнымі падазрэннямі і асуджэннямі. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для нашых блізкіх, мужоў, жонак, дзяцей, братоў, сясцёр і ўсіх родных. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для святароў і кансакраваных асобаў, якія прысвяцілі сваё жыццё служэнню Богу. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. За нашу парафію, малітоўныя групы і супольнасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні ад дзеяння злога духа для тых, хто з'яўляецца ворагам Хрыста, Касцёла, Божага закону і пашырае паганства. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. За нашых непрыяцеляў, за тых, хто нас пакрыўдзіў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. За ўсіх нас, тут прысутных, аб аздараўленні нашых душаў і целаў ад духоўных, псіхічных і фізічных хваробаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім Выслухай нас, Пане. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Трыднёвая навенна перад рэкалекцыямі ў нашай парафіі. Просім аб святле Духа Святога для айца рэкалекцыяністы і для ўсіх удзельнікаў рэкалекцыі, каб Слова Божае перамяніла нас і дапамагло нам вельмі добра перажыць час Вялікага посту. Пане Езу Хрысце, у дзень Унебаўшэсця Ты загадаў сваім апосталам не адыходзіць з Ерузалем, але чакаць абяцання Айца. Ты казаў ім: «Ян хрысціў вадою, вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. Прыміце моц Духа Святога, які на вас зыдзе, і будзьце маімі сведкамі ажно да краю зямлі». Па прыкладзе апосталаў, якія з Марыяй, Тваёй Маці, іншымі вучнямі Тваімі 9 дзён аднадушна трывалі на малітве, таксама і мы хочам падрыхтавацца праз супольную малітву, каб Дух Святы падчас гэтых рэкалекцый асвяціў нашыя сэрцы. Таму будзем паўтараць словы: «Спашлі нам свайго Духа». Пане Езу, Ты праўда, мудрасць і адлюстраванне Айца. Спашлі Тваё святло і праўду, каб мы заўсёды словам і чынам сведчылі пра Цябе перад усімі людзьмі. Спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, Ты ўзышоў да Айца, спашлі нам абяцанага Спасіцеля, каб мы атрымалі моц з неба. Спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, учыні, каб нас вёў Дух Божы, і мы заўсёды паступалі, як Божыя дзеці. Спашлі нам свайго Духа. Спашлі на нас Духа Святога, каб мы вызнавалі перад людзьмі, што Ты наш Валадар і Пан. Спашлі нам свайго Духа. Просім Цябе, Божа, няхай Дух Святы запаліць у нас той агонь, які наш Пан Езус Хрыстус паслаў на зямлю, жадаючы, каб ён моцна разгарэўся, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Таямніцу сакрамента. У сваёй мошчы траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што на розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі, быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Калі ласка, выйсці з лаўкі. Будзь заўсёды Хвалёны іменамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Явесны Тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Самы. Будзь заўсёды благаслаўлёны усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі ўздыму захвалы, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі ўздыму.